Надзея прыходзіць у жыццё кожнага чалавека з самага дзяцінства. Яшчэ ў самым малым узросце мы марым, спадзяемся, імкнемся да шматлікіх рэчаў. У нас можа нешта не атрымлівацца, але мы спрабуем зноў і зноў, не губляючы надзею. Мы нават упэўнены, што ўсё атрымаецца, бо заўсёды на дапамогу гатовы прыйсці бацькі і дарослыя, якія нас любяць і якія заўсёды побач. Пасталеўшы, большасць з нас не губляе надзею. Працягвае спадзявацца і марыць. Хрысціяне маюць галоўную надзею на жыццё вечнае, якое сваім з мёртвых паўстаннем дараваў нам Езус Хрыстус. Але ці з'яўляецца гэта надзея такой жа безумоўнай, як у дзіцяці да сваіх бацькоў? Надзея на Бога і на збаўленне павінна стаць для нас сапраўдным маяком, да якога мы крочым праз усё жыццё. І падчас гэтага шляху мы павінны бачыць надзею ў іншых людзях і быць для астатніх таксама сапраўднай надзеяй. Дарагая салезянская сям'я, віншую ўсіх вас з самым галоўным святам нашай хрысціянскай веры, з мёртвых паўстаннем нашага Пана Езуса Хрыста. У гэты асаблівы год, калі мы, салезяне, святкуем юбілей стагоддзя прысутнасці салезянаў на тэрыторыі сучаснай Беларусі, заклікаю кожнага з вас нанова перажыць нараджэнне нашай надзеі. Мы, як хрысціяне, мы, як салезяне, павінны быць тымі, хто прынясе гэту надзею іншаму чалавеку. Асабліва ў гэты час, калі згасае шмат рэчаў, і людзі перастаюць спадзявацца. Малады чалавек з ягонымі клопатамі і праблемамі павінен стаць тым, каму мы пакажам шлях да маяку надзеі, які зазяў для кожнага з нас на Гальгофе. Дарагая салезянская сям'я, няхай з мёртвых паўсталы Хрыстус стане для ўсіх вас натхненнем, прынясе радасць і супакой у вашае сэрцы і адорыць адвагай дзяліцца з іншымі Божымі ласкамі, як гэта чыніў святы Ян Боску. Здароўя, моцнай веры і ўпэўненасці вам і вашым родным і блізкім. Христос у вас крос, сапраўды ў вас крос, аллелуя, аллелуя. Не бойцеся, шукаеце Езуса Назараніна ўкрыжаванага? Ён у вас крос, яго тут няма.